Вітаю всіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Такая погода всегда какую-то гадость приносит. Стаў вядомы адзін з дыягназаў Лукашэнкі. Ждут, когда сдохнет президент. Нават шкада чалавека стала. І нас з вами таксама. Паўмільёна беларусаў у дэпрэсіі. У пациентов с депрессией назирается снижение активности мозгу. Нібы павязка на галаве, насамрэч антыдэпрэсіўны сродак. Ты даже в очках не увидишь. Лукашенко саромеецца насіць свае акуляры. А што, калі яму даць VR-акуляры? З іх дапамогаю цяпер правяраюць эфектыўнасць лячэння. Я вам посылку принес, только я вам ее не отдам. Рыхтуйцеся, лісты і пасылкі больш не будуць прыносіць. Яны будуць прылятаць. Прыдумалі прыладу, якая загадзя пакажа, дзе з'явіцца зморшчынка або іншая непрыемнасць на твары. Да, пустота страшная сила. У Беларусі так званыя выбары. А што прапаноўваюць выбіраць? Ката ў мяшку? Бо даведкі пра здароўе кандыдата Лукашэнкі не паказалі. Мы не ведаем, ці здольны ён выконваць абавязкі прэзідэнта ды прымаць адэкватныя рашэнні ў стрэсавых сітуацыях, калі патрэбны значныя разумовыя і фізічныя высілкі. А стрэс у яго татальны. Яшчэ і чыноўнікі дадаюць. Спачатку я думала, што яны проста здзекуюцца з Лукашэнкі, а ён здзекуецца з іх. Але высветлілася, што гэта ўсё праявы хваробы Лукашэнкі. Вы заўважалі, што ўвесь час адбываецца адно і тое ж. Уважаемый Александр Григорьевич, мы рады приветствовать вас в этом историческом месте. Разрешите вам в знак признательности и в знак глубокого уважения прилететь. І далей адно і тое ж. Абавязкова ёсць стэнд і указка. Ці то ў полі, ці то ў школе, ці на заводзе або ў шпіталі. Нават за мяжою служба пратаколу робіць магчымае і немагчымае, каб для Лукашэнкі ўсё выглядала гэтак жа сама. А вы заўважалі, што і сам Лукашенко паўтарае адно і тое ж. Нават у той самы дзень, у тым самым месцы. Это величайший подвиг нашего поколения. Наше поколение совершило действительно подвиг. 90 скважин пробурить, 40 перебурить. 90 скважин, 40 скважин отремонтировали. Швейцарии, которые почти весь мусор перерабатывают, Швейцарии почти весь мусор перерабатывают. Паглядзіце, як чыноўнікі пакутаюць, адно і тое ж слухаючы, і ўжывую, і з тэлевізараў яшчэ. Ну, кто хочет осуществить повторно или в третий раз, пожалуйста. Здавалася б, і здзек з Лукашэнкі змушаць яго бачыць, рабіць і казаць адно і тое ж. Издевались, юродствовали. Але не, чыноўнікі гэтак ратуюць скаланутую псіхіку свайго правадыра. Трывожны разлад. Пры ім новае выклікае стрэс. Пацыенты паўтараюць адно і тое ж, а галоўнае для іх не развіццё, не змены, а той самы парадак і Сохранить стабильность и стабильность за стабильность и стабильность. ёсць у Лукашэнкі і іншыя сімптомы трывожнага разладу, як фізічны трэмар, так і эмацыйныя. Адчуванне, што мае адбыцца нешта кепскае, увесь час пачуццё пагрозы. Мы лицом к лицу своего врага не видим, хотя четко определили его координаты. Очумевшие, обезумевшие, заблудшие – это, ребята, враги. Это оппозиция, это враги. Они бывшие и настоящие сволочи, которые живут в нашем обществе. Найгорш прыходзіцца здаровым людзям, якіх змушаюць такое глядзець і слухаць. Невыпадкова Беларусь адна з самых дэпрэсіўных краінаў у свеце. Нават паводле афіцыйных звестак на дэпрэсію і трывожнасць пакутае кожны чацвёрты беларус. Гэта велізарная колькасць людзей. Медыкі заклікаюць абавязкова звяртацца да адмыслоўцаў. У свеце ж на дэпрэсію пакутаюць больш за 300 мільёнаў чалавек.
Не дзіўна, што адмыслоўцы шукаюць розныя спосабы барацьбы з ёю. Гэтак паўднёва-карэйская кампанія Ceregen прэзентавала прыладу, падобную на галаўную павязку. Яе прызначэнне – аблегчыць сімптомы дэпрэсіі. MindFit выкарыстоўвае слабы электрычны ток, які стымулюе актыўнасць мозгу. У пацыентаў з дэпрэсіяй назіраецца зніжэнне актыўнасці мозгу, таму яны не могуць кантраляваць сваіх эмоцыяў. Але гэтая прылада здольная дапамагчы нармалізаваць функцыі, каб пацыенты маглі даваць рады са сваімі празмернымі эмоцыямі. Прадстаўнік кампаніі адзначае, што толькі 20% пацыентаў з дэпрэсіяй звяртаюцца па медычную дапамогу. А таму важна, каб існавалі даступныя рашэнні для барацьбы з гэтым захворваннем. Пазітыўны погляд у лепшую будучыню – найлепшы сродак барацьбы з усімі хваробамі і непрыемнасцямі. Калі вы са мной згодны, то пастаўце нам лайк пад відэа на YouTube, калі для вас гэта бяспечна. Каб ведаў, дзе ўпадзеш, дык саломкі падсцяліў, казалі нашыя продкі. А нам пашанцавала. Яшчэ да таго, як на твары з'явіцца зморшчынка ці іншая непрыемнасць, адмысловы прыбор пакажа гэтае месца. А калі ведаеш загадзя, то разумееце. L'Oréal прэзентавала тэхналогію Cell Bioprint, што абяцае рэвалюцыю ў доглядзе скуры. Прылада падрабязна прааналізуе скуру ўсяго за 5 хвілінаў, на падставе чаго адмысловец дасць персаналізаваныя рэкамендацыі, абапіраючыся на навуковыя біялагічныя звесткі. Сёння, калі вы выбіраеце сродкі догляду скуры, вам даюць парады толькі на падставе таго, што відаць на паверхні, што ўжо адбылося. Тэхналогія Bioprint дазваляе вам даведацца пра ўзровень рызыкі ўзнікнення ў вас пэўных праблемаў са скурай у будучыні. І гэта дасць вам магчымасць выбіраць прадукты, якія сапраўды дапамогуць перадухіліць з'яўленне праблемаў. Тэхналогія Cell Bioprint выкарыстоўвае партнёрства з карэйскім стартапам NanoNTech і дазваляе аналізаваць такія біямаркеры скуры, як біялагічны ўзрост, адчувальнасць да інгрэдыентаў і схаваныя працэсы ў скуры. L'Oréal плануе запусціць тэхналогію ў канцы гэтага года. Таямніцу, які хавае наш мозг, будзе ўсё менш. Развіццё тэхналогій дапамагае разгадаць любыя загадкі. Спрыяюць гэтаму, вядома, эксперыменты на мышах. Але цяпер іх праводзяць з дапамогай віртуальнай рэальнасці. Для грызуноў нават стварылі мышыныя акуляры. Навукоўцы з Карнельскага універсітэту ў Нью-Йорку, дзякуючы мініяцюрнай гарнітуры і маленькім VR-акулярам, атрымліваюць беспрэцэдэнтнае ўяўленне пра мозг. Як ён кіруе функцыямі памяці да арыентацыі ў прасторы. Гэта дапамагае ім у вывучэнні, напрыклад, хваробы Альцгаймера. А таксама дае магчымасць ацаніць эфектыўнасць лячэння, наколькі яно паляпшае крывабег у мозгу і спрыяе паляпшэнню памяці. Каб вывучыць эфектыўнасць лекавання, нам трэба замацаваць галаву мышы з хваробай Альцгаймера пад мікраскопам, а потым змясціць мышу сітуацыю, дзе яна зможа арыентавацца ў асяроддзі, каб мы маглі ацаніць ейныя прасторавыя навыкі і памяць. Без віртуальнай рэальнасці такога эксперыменту не зрабіць. Каб галава не рухалася, але мозг працаваў, нібыта мыша робіць рухі. Неўзабаве лісты і пасылкі будуць не дастаўляцца, а прылятаць. Будучыню дастаўкі пабачылі італьянцы. Італія стала першай еўрапейскай краінай, дзе Amazon паспяхова тэстуе дастаўкі з дапамогай дронаў. Дастаўка дронамі Prime Air, якую запусцілі ў снежні 2022 года, ужо працуе ў некалькіх месцах ЗША, напрыклад, Тэхасе і Арызоне. Кампанія плануе пашыраць гэты сервіс і ў еўрапейскіх краінах. У Беларусі ж, дзе дроны асацыююцца перадусім з вайсковымі дзеяннямі, пакуль такіх перспектываў няма. Отдайте сейчас же нашу посылку. А какие у вас документы? Усы, лапы, хвост! Што з'явіцца ў Беларусі за найбліжэйшае дзесяцігоддзя? 30 суперхуткіх ладавальных станцыяў для электрамабіляў. Улады іх яшчэ не зрабілі, але планы падаюць як вялікае дасягненне. Як на мяне, дык дасягненне тое, што зрабілі ўлады аднаго з самых ізаляваных месцаў на зямлі – вострава Святой Алены. Там жывуць менш за 5000 чалавек. Толькі 4 з іх маюць электрамабілі. Для гэтых аўто ўлады зрабілі публічную ладавальную станцыю. Там, дзе мы месцімся, пад экватарам, прыблізна 12 гадзінаў сонечнага святла на дзень амаль увесь год, а таксама заўсёдныя вятры. Таму ў нас ідэальныя ўмовы для сонечнай і ветравой энергіі. Выспа залежыць ад імпартнага дызельнага паліва і бензіну, на якія дзяржава выдае 15% ад свайго штогадовага бюджэту.
Урад пастанавіў змяніць сітуацыю і пачаў інвеставаць у ветравыя турбіны ды сонечныя панелі. Даступная электраэнергія, як чакаецца, павялічыць колькасць электрычных аўтаў. Мы сталі сведкамі велізарнейшага дасягнення, якое можа перакуліць свет тэхналогіяў. Вынайшлі квантавы чып. У лабараторыі Google Quantum AI распрацавалі чып Уілаў, які можа рашаць складаныя задачы ўсяго за 5 хвілінаў. Звычайнаму камп'ютару гэта заняло больш часу, чымся існуе сусвет. Уілаў змяшчае 105 кубітаў, спецыяльных элементаў, якія могуць апрацоўваць значна больш інфармацыі, чымся звычайныя камп'ютарныя чыпы. Каб ён працаваў стабільна, яго студзяць у адмысловай холадні. Прыкладна гэтак гучала навіна пра квантавы чып бадай ва ўсіх сродках масавай інфармацыі на планеце. Але што такое гэты квантавы чып, зразумела далёка не ўсім, нават тым, хто пра яго апавядае ў СМІ. Але ў навінах з будучыні тлумачым так, што і дзіця зразумее, і навучыць іншых. Уявіце класічны камп'ютар як аднаго піяніста, які грае музыку. Ён грае паслядоўна паводле нотаў. Квантавы чып – гэта цэлы аркестр, дзе музыкі граюць адначасова. Больш за тое, кожны з выканаўцаў можа адначасова граць некалькі мелодыяў на розных інструментах. Такім чынам, класічны камп'ютар, як музыка ў абмежаваны прамежак часу, робіць невялікую колькасць дзеянняў. А квантавы чып здольны выкарыстаць усе музычныя інструменты адначасова і адразу стварыць мноства мелодыяў. Само ж слова «чып» з ангельскай перакладаецца як мікрасхема. А сёння, спадарства, адзначаем Дзень беларускай навукі. Нягледзячы на цяжкасці, нашыя прафесіяналы робяць свой унёсак у развіццё краіны. Улады раней ці пазней памяняюцца, а дасягненні беларусаў застануцца. І шмат якія вынаходствы яшчэ рэалізуюцца. Віншую ўсіх, хто рухае Беларусь наперад. З вамі была Вольга Старасціна. Сустрэнемся праз тыдзень. Усяго вам самага добрага.